Аповед пра поўны жэрскач, бо занадта лагодна мы жывем. 13 студня 1948 году у заснежаным Менску было знойдзена 2 трупы. Пераламаны ўсе рэбры. У аднаго мінус пазванок, у іншага амаль знішчаны тазавыя косткі. Грошы, дакументы і нават залаты гадзіннік усё на месцы. Першы з іх тэатразнаўца Голубаў, другі сусветная тэатральная зорка і адзін з самых вядомых у СССР яўрэйскіх інтэлігентаў Саламон Михоэлс. Ужо 28 кастрычніка 1948 году быў выдадзены сакрэтны, што важна, указ прэзідыума Верхоўнага Савета СССР аб прысваенні ўзнагародаў. Дзіўна, бо чаму сакрэтны? Гэта ж такі гонар для такой вялікай краіне, правда? Высветлілася, то былі прызы арганізатарам і выканаўцам забойства. Мы канал «Загляне сонца». Давайте сёння паразмаўляем пра палітычную замову, сцэнай для якой нечакана стала беларуская сталіца. Давайте распачнем з таго, хто такі Саламон Михоэлс. З Беларусю ён быў звязаны хіба толькі геаграфічна. Нарадзіўся ў 1890 у Двінску. Гэта Дынабург, Даўгаўпілс, зараз на тэрыторыі Латвіі. Але гэта тады Віцебская губернія. І па факце памёр у Менску. Вось такое вось беларускае кола. Паходзіў з даволі нябеднай сям'і габрэя, які займаўся лясным бізнесам. Вучыўся ў Рызе, Кіеве і ўрэшце перабраўся ў Петраград, дзе пайшоў па тэатральнай лініі. Там, дарэчы, у яўрэйскай тэатральнай студыі і ўзяў сабе псеўданім Михоэлс. Калі даслоўна, то сын Міхла. Таму што, натуральна, сапраўднае яго прозвішча была Вовсе. У СССР у 20-е і 30-е гады 20-го стагоддзя у Маскве чалавек зрабіў сабе сапраўды крутую тэатральную кар'еру як актор, рэжысёр, які меў у выніку свой тэатр, маскоўскі ГОСЭТ, государственны еврейскі тэатр. Адразу скажам, што акторы праз фактар гастроляў за мяжу былі пад асабліва пільным кантролем савецкіх органаў, але лічыліся карыснымі, каб фармаваць пазітыўны вобраз СССР у замежжы. І тут вайна. Тэатр Михоэлса быў у эвакуацыі ў Ташкенце. У 1942 годзе па ініцыятыве савецкага кіраўніцтва і НКВД ствараецца яўрэйскі антыфашыстоўскі камітэт для вовлечения в борьбу с фашизмом еврейских народных масс во всем мире. Задача яго ездзіць па свеце і агітаваць усіх яўрэяў башляць саюзу на вядзенне вайны. У ЗША камітэт сабраў $16 мільёнаў, у Великабрытаніі і Канадзе 15, у Мексіцы 1, у Палестыне 750 тысячаў. Але гэта тых старых даляраў. Там курс круцей і нашмат, чым зараз. І, канешне, прапаганда. Каб там, у замежжы, людзі падтрымлівалі СССР і вывозілі гэтае пытанне на палітычную плоскасць. Карацей, супер важная праца, улічваючы, што без захаду СССР бы просто не выстаяў і не выцягнуў бы тую вайну. І вось вайна скончаная. Михоэлс надалі на кані, атрымлівае сталінскую прэмію і агулам мае рэспект. Ставіць спектаклі, але яўрэйскі камітэт, які не распусцілі, пачынае вельмі і вельмі напружваць савецкае кіраўніцтва. Па-першае, гэта нейкі цэнтр сілы з крэпкімі замежнымі сувязямі, у тым ліку з палітычнымі і бізнес-коламі. Па-другое, гэта габрэі. І яны пачынаюць, напрыклад, займацца халакостам, дакументаваннем фактаў гэтага самага халакоста. А па савецкай версіі яго как бы не было, бо было убийство савецкіх граждан. І па-трэцяе, некаторыя дзеячы камітэта пачынаюць шалясцець пра стварэнне яўрэйскай аўтаноміі ў Крыму. І Михоэлс акурат прабівае гэтае пытанне. Паводле Хрушчова, вось менавіта гэты поінт стаў апошняй кропляй, пасля чаго Сталін выбесіўся, прыйшоў да шалу і прыняў рашэнне пра ліквідацыю гэтага чалавека. Але мы агучым і іншую версію. Калі казаць пра замоўцаў забойства, то іх лічыцца двое. Сам Сталін, зразумела, які па меры свайго старэння ўсё больш і больш пагружаўся ў параною. І Абакумаў, гэта тагачасны міністр дзяржбяспекі. Вось гэты міністр і абслугоўваў параною свайго гаспадара. У канцы 1947-го у амерыканскай прэсе з'яўляецца сведчанне пра асабістае жыццё Сталіна. Той быў неверагодна раз'юшаны. Пачалі капаць. Хто выдаў? Думалі на кагосьці з сям'ёй Алілуевых, то бок радні памерлай жонкі Сталіна. Іх аднаго за адным арыштавалі. Пачалі падымаць кантакты, а там габрэі. Значыць, праз яўрэйскі антыфашыстоўскі камітэт тую інфармацыю і перадалі. Абакумаў усё гэта накручваў, маўляў, змова і, магчыма, нават Сталіна хочуць забіць. Хто? Зразумела, габрэі. Арыштоўваюць розных людзей. Б'юць,
Тыя прызнаюцца ў тым, чаго не рабілі. У тым ліку нагаворваюць на Міхоэлса. Вось праз яго на захад і ідзе інфа пра Сталіна, бо той цікавіўся асабістым жыццём кіраўніка савецкага ўраду. Сталін раз'юшаны яшчэ больш. Пад канец 1947 году ён замаўляе забойства Міхоэлса. Асабіста ў размове з Абакумовым. Дык а чаму Мінск? Бо ў Маскве рэжысёр маўляў увесь час на людзях, у атачэнні жанчын, бо зорка, селеба. Таму лепш выманіць на іншую тэрыторыю. Па іншай версіі, Міхоэлс і так збіраўся ў Мінск, а Сталін хацеў як хутчэй, таму ўсё супала. Да справы падключылі Лаўрэнція Цанаву, сумнавядомага шэфа ГБ БССР. З Масквы ў Менск едзе група аператыўнікаў і дыверсантаў. Да справы прыклеіваюць Уладзіміра Голубава, таго самага тэатразнаўцу, якога знойдуць мёртвым разам з Міхоэлсам. Ён даўні агент МГБ са стажам. Яго задача весці кліента пад бяду. Канечне, чалавек не ведаў, што і яго таксама грохнуць. У выніку 7 студзеня Міхоэлс з Голубавым выехалі з Масквы ў Менск. 8 услед ім выязджаюць група ліквідатараў з Масквы. Гэта працоўная камандзіроўка, бо Міхоэлсу трэба паглядзець спектаклі, якія намінуюцца на сталінскую прэмію. Усё гэта адбываецца ў Купалаўскім тэатры. Людзі жывуць у гасцініцы «Беларусь», ходзяць па рэстаранам і горача сустракаюць банкетамі, яны п'юць да раніцы, ходзяць па гасцях, усё нібыта кайфова. Тут важна разумець, што гэта яшчэ яўрэйскі Менск, нягледзячы на Халакост, які адбываўся падчас вайны. Тут яшчэ размаўляюць на ідыш, куча яўрэйскай інтэлігенцыі, то бок зусім іншы горад. Да апошняга моманту была дыскусія, як забіць. Ці арганізаваць аўтакатастрофу, каб Міхоэлс быў у аўто, ці наезд машыны. Але ўсё складана і ёсць рызыка, што не атрымаецца, ці кліент агулам выжыве. Таму канчаткова спыніліся на варыянце выкрадання і інсцэніроўкі наезда. Галоўнае, каб на захадзе не трындзелі, што рэжысёра забілі афіцыйна, каб яно выглядала як выпадковая глупая смерць. 12 студзеня, дзень Х. Голубаў, які не адліпаў ад Міхоэлса ніколі, атрымлівае задачу выманіць і пасадзіць кліента ў аўто. Як? Той прыдумвае, што Міхоэлса крэпка запрашае ў госці нейкі яго стары сябр Сергею, то бок пабухаць, на нейкія там імяніны. Пабухаць дык пабухаць, паехалі. Яны звальваюць з гасцініцы «Беларусь» каля 20:00. Ужо па цёмным Мінску ідуць і сядаюць у машыну. Там двое аператыўнікаў, адзін з якіх прадстаўляецца Сергеевым. Але едуць яны не на банкет, а на дачу таго Цанавы, на Сцяпянцы. Што там адбывалася пасля? Вельмі важнае пытанне. Ёсць сведчанне, што яшчэ з дачы быў кантрольны званок Сталіну. Маўляў, точно убіваем? Точно убіваем. Пісалі таксама, маўляў, Міхоэлсу і ашалеўшаму Голубам, той жа не збіраўся паміраць гэтым вечарам, а налілі па стакану гарэлкі, каб алкаголь пасля знайшлі ў страўніку. Але ўсё вельмі туманна і не сыходзіцца, бо алкагольная экспертыза не знайшла нічога ў крыві, толькі лёгкі пах. Вось падзеі ў апісанні аднаго з забойцаў Шубнякова. С тем, чтобы создать впечатление, будто бы Міхоэлс и агент попали под автомашину в пьяном виде, их заставили выпить по стакану водки. Затем они по одному, вначале агент, а потом Міхоэлс, были умерщвлены, раздавлены грузовой машиной. Убедившись, что Міхоэлс и агент мертвы, наша группа вывезла их тела в город и выбросила на дорогу одной из улиц, расположенных недалеко от гостиницы. Причем их трупы были расположены так, что создавалось впечатление, будто бы Міхоэлс и агент были сбиты автомашиной, которая переехала их задними и передними скатами. Як гэта магло выглядаць на практыцы? Генерал-палкоўнік КДБ Бельченко піша пра нейкі укол, то бок мужчынам нешта укалолі, каб яны не крычалі і хуценька вырубіліся. Пасля іх паклалі і жывых раздушылі грузавым ЗІС-5. Але, канешне, тут цяжка рабіць рэканструкцыю, дакладную рэканструкцыю. Мы шмат чаго не ведаем. Роўна як і не ведаем, у які момант Міхоэлс зразумеў, што яго вязуць на смерць, а не на нейкі там банкет ці папойку. Міхоэлса хавалі раскошна, з помпай, як буйнога савецкага дзеяча. Пра гэта напісалі ў газетах. Выпусцілі нейкія там зборнікі памяці. Усё было чык-чырык. Маскоўскі дзяржаўны яўрэйскі тэатр, дзе той быў рэжысёрам, атрымаў нават імя Міхоэлса. Праўда, ненадоўга, на год. Пасля яго забралі. Бо зусім хутка ў СССР пачалася антысеміцкая кампанія з пасадкамі чальцоў яўрэйскага антыфашыстоўскага камітэту. А пасля і справа ўрачоў, якія нібыта хацелі атруціць Сталіна. Все хацелі атруціць, забіць, а ён у выніку сам памёр.
Пасмяротна на Міхоэлса павесілі ярлык яўрэйскага нацыяналіста, які, канешне ж, удзельнічаў у змове супраць таварыша Сталіна. Усё гэта моцна ударыла па яўрэйскай інтэлігенцыі і дабіла яўрэйскую культуру, бо да гэтага часу у СССР было нормай, напрыклад, выдаваць кніжкі на ідыш. Не будзем забывацца, што ў 48 годзе паўстала дзяржава Ізраіль, і СССР спачатку вельмі хацеў зрабіць на яе стаўку, але не атрымалася, і таму Масква яшчэ з тых далёкіх часоў і да сённяшніх падтрымлівае Палесціну. Пра Міхоэлса, зразумела, шапталіся і ў Менску, і ў Маскве, і ў Ленінградзе, што, маўляў, гэта ніхера не няшчасны выпадак, а забойства. Канешне, было расследаванне, якое таксама ніхера не знайшло. Ані машыну, ані шафёра, ані сведкаў, зэра. Расследавальнікаў, трэба разумець, таксама выпісалі з Масквы, каб усё было пад татальным кантролем. Афіцыйная версія – выпадковая смерць, глупая выпадковая смерць ад наезду грузавіка. Але пытанне на $1 мільён. Чаму яго забілі, прычым таемна і такім дзіўным спосабам? У 30-е людзей стралялі нон-стоп пачкамі. Можна ж было арыштаваць, асудзіць, расстраляць на палігоне камунарка ці яшчэ дзе. У чым праблема? А праблема ў тым, што ў перыяд з 47 па 50 год у СССР так атрымалася, не дзейнічала смяротнае пакаранне. То бок людзей забіралі, катавалі, давалі па 25 гадоў лагероў, але не расстрэльвалі. Ну і шмат каму пашчасціла, бо яны змаглі дасядзець да моманту, калі Сталін здох і выйсці на волю. А Міхоэлса менавіта персанальна вырашылі ліквідаваць. Калі Сталін сапраўды паверыў у тое, што Саламон здаваў пра яго інфу на захад, то гэта яго асабістая крыўда і асабістая помста. Самае цікавае пачалося пасля смерці Сталіна. Віктор Абакумаў, яго былы шэф дзяржбяспекі, сам падсеў у 1951 годзе. Яго абвінавацілі, увага, у сіянісцкай замове ў МГБ. Бумерангам чалавеку вярнулася. Кармічная гісторыя. І вось ён, будучы ў турме, пасля смерці Сталіна ўжо даў паказанні па забойству на імя Берыі. Нібыта Сталін сам асабіста замовіў Міхоэлса. Пачалася раскручвацца фішка, што і справа лекараў, і справа яўрэйскага антыфашыстоўскага камітэта абсалютны фуфел. Людзі не вінаватыя. Але хутка сеў і Берыя. Яго таксама расстралялі ў 1953 годзе. І Цанава таксама здох у турме ў 1955. Але, што важна, усе яны падселі ці былі расстраляны зусім па іншых справах. А менавіта за забойства Міхоэлса так нікога і не пакаралі. Дык пра што гэтая гісторыя? В асноўным пра беспакаранасць, пра шпіёнаманію, пра тое, што калі ўладу трымаюць у руках бандыты, яны робяць усё, што хочуць, а пасля зжыраюць адно аднаго. А таксама пра тое, што антысемітызм у СССР сапраўды быў, прычым ужо пасля вайны. Праўды пра Халакост, Нюрнберг і гэтак далей. Таму, уласна, вялізная колькасць яўрэяў імкнулася з'ехаць у Ізраіль пры першай жа магчымасці, бо не адчувала сябе ў бяспецы, як у тым жа ЗША ці яшчэ дзе-небудзь. Дарэчы, у Мінску ніякай шыльда па матывах тых падзеяў так і не была усталявана, хоць і ажыццяўляліся спробы ў 90-х і 2010-х годах. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Памятаем, што любая ўлада павінна быць абмежаванай. І давайце беларусець разам.